Христос воскрес! Все правильно, воскрес. Мої дорогі парафіяні, уміловані у Христі Пану, брати і сестри, як у початку узгадав, 4-та Великодная неділя у костьолі католицьким переживається як неділя доброго пастора, і коллектой і мши святої нам і молилися і просили Господа таким чином: Боже, приведи нас до уделу у радости небесной, каб мы, як покорная паства, дайшли до Твоего володарства, куды раней пришел наш пераможный пастор. Иисус, наш пастор. И Он пришел, и Он увайшоў. У хуткім часе будем переживать урочистость у небовшесті Пана. Иисус увайшоў в небесы нашей людской натуры, и тому Он стал брамой для овечек. И сегодня у Евангелия Иисус про это каже: «Я брама для овечек». Иисус у Евангелия уживае розныя символики, але нам такая прыгожая, калі Он каже про себе як про пастора альбо праз браму для овечек. Простая символика, так близкая человеку, найпростейшему. Да? И вот калі мы просим Бога, да, сегодня разом с Костелом: Боже, дай нам, каб мы, як покорная паства, шли до Твоего володарства. Покорная паства. Это важный выраз. Иисус сам праз усё свое земное жыццё пройшоў шлях покоры, послухмянасці волі Бога, и каже: «Я дорога, я жыццё». Сегодня каже: «Я брама для овечек». Это означает, что мы, мои дорогие, як послухмяные овечки Божьи, приняўшы хрост, повинны наследовать Иисуса в этой покоры и идти за Им, идти за Его голосом, идти за Его прикладом. А як не можем идти, то треба дозволить Иисусу, каб Он взял нас на плечи и нес. И Иисус у приповести про заблукалую овечку это так само каже, да? Что покидая 99 справедливых, каб згубленную узять и нести. Вот такий наш пастор. Як можна від його відхилятися? Д'ябол у сучасному світі, іграючи на ганарливості чоловічої, да, так пропонує людям різні керунки правди, у кавичках, да, різних там ідеологій, різних духовностей. Так. Усё люди нечто шукают нового. New Age, новая эра. Приходит новая эра. Христианство устарело. Сами будем спасаться. Займемся самоспасением. И так многие секты, вот, нават христианские секты есть, да, которые занимаются самоспасением. Вроде бы Христа признают, але они не идут за голосом пастора. Бо овчарня, паства Божия, это костел. Это мы поделили Христа и костел, это мы поделили. И мы еще будем оправдываться, кажучи, что там тая конфессия важнейшая, альбо геная конфессия важнейшая. Это неправда. Есть только одна паства, которая альбо належит до Иисуса, альбо не належит. И дьявол вот так играет на нашей гонорливости. А мы, христиане, католики, повинны трымацца традыцыі святой апостольской традыцыі Костела Божьего и Божьей паствы и наследовать Иисуса у покоры и послухмянности. Разумеете, что нам так простей збавиться, коли трымаць у покоры и послухмянности Костелу Божьему. Трымайся лодки Петровой и спасайся.
Господь даў уладу касцёлу, даў Петру уладу і касцёлу. Спасайся праз касцёл. Ты, чалавек Божы, не шукай іншага. Бо можаш схіліцца, можаш памыліцца, д'ябал можа крутануць у другі бок. Трымайся паствы Божай. Таму святы апостол Пётр сёння ў другім чытанні нам паказвае вось гэты шлях, як прыгожа ён у гэтым пасланні кажа: глядзіце, вы пакліканы да таго, бо і Христус за вас цярпеў, пакідаючы вам прыклад, каб вы ішлі следам за ім. Чалавек Божы, не шукай іншых напрамкаў, не шукай навасцей у веры. Ідзі за Христом, ідзі за Яго паствай. Я уяўляю, як Господь, ён з гэтым праблем, конечно, не мае, таму што ён шукае заблудшую авечку заўсёды, да? Але мы туда-сюда рвем у разныя стороны, да, адхіляемся ад Господа, а ён шукае нас, збірае пастаянна. То праваслаўнага, то католіка, то пісятніка, то яшчэ кого-то там, да? Усіх збірае нас, паству. Трымайся Езуса. І ён, Пётр кажа, ён, вось это прыклад. Прыклад чаго, аб чым касцёл моліцца. Каб мы, як пакорная паства, ішлі да вызначанай мэты. І Пётр кажа, глядзіце на Езуса, бо ён, калі яму зласловілі, увага, не зласловіў у адказ. Мы каго павінны наследаваць у гэтым? Вот такім нашым жыццёвым шляху. Ну каго? На каго глядацца? Хто для нас у гэтым прыклад? Мы ж як толькі нам дрэнна, і мы дрэнна. Як толькі нам, то мы в атаку. А Пётр кажа, глядзіце на Езуса. Ён, калі яму зласловілі, не зласловіў адказ. Далей, калі цярпеў, не пагражаў, але давяраў сабе таму, хто судзіць справядліва. А мы ж адразу становімся суддзямі. Мы адразу вызначаем кары тым, хто нас крыўдзіць, хто нам задае цярпенне. Мы адразу пад меч. Езус для нас есть прыклад. Вот эта покорность Езуса, дзіўная рэч, да? Она абсолютно суперечыць логікі гэтага света. Але для Божай авечкі пастыр ёсць прыкладам. Калі я іду за Езусам, то хачу яго наследаваць у гэтым. Церпіш? Не судзі, давярай справядліваму суддзю. Господь над усім. Маеш права бараніцца, але не судзі. У пачатку паслання Пётр вообще казаў так: калі чыніце дабро і церпіце, то маеце ласку у Бога. Пачуйце гэтыя словы, дарагія хрысціяне, авечкі Божыя. Калі чыніце дабро і церпіце, то маеце ласку у Бога. У людзей нічога не маеце, але маеце ласку у Бога, калі церпіш за дабро. Калі церпеў, не пагражаў. Што ён зрабіў? Ён сам у сваім целе узнёс грахі нашыя на дрэва, каб мы, пазбыўшыся грахоў, жылі дзеля справядлівасці. Ранамі яго вы аздароўлены. Наша збаўленне, вызваленне ад нашай грэшнай прыроды людской, ад наступстваў граху, происходит праз раны Езуса. Наши раны аздараўляюцца ў ранах Езуса, калі мы яго наследуем і просім яго ласкі. І заканчвае пасланне Пётр так: вы, калі былі як авечкі, што заблукалі,
А теперь вы вернулись до пастора и оховника душ ваших. Слышите? Иисус, добрый пастор, и Он оховник твоей души. Ніхто з людей не має улади над твоєю душою. Ісус аховує твою душу перед драпежником, перед сатаною, перед його подступами, хитростями і нашими слабостями, які дьявол використовує для того, щоб нас зламати і нищити. А Ісус аховує наші душі. І Він наш пастир. Тому ми повинні углядатися в Ісуса і, як покорна паства, йти за Ним, за Його голосом, наслідуючи Його голосу. І ось ця символіка брама, Ісус каже, я брама для овечок. Ну, як іще більш виразно мог Ісус сказати, що брама для неба – це Він. І Ісус каже, коли хто увойде праз мене, той буде збавлений. Увойде і вийде, і знайде справжню пашу. Праз Ісуса виходиш і виходиш у рай. Іншої брами нема. Нема, просто нема. Ісус. Я прийшов, Ісус каже, каб ви мали життя і мали в достатку. А коли у вас крос, Ісус, не? У вас крос, сказав апостолам, іду, каб приготувати вам місце. А коли прийду, заберу вас. Що нам надо ще? Нам тільки треба йти покорно за голосом пастора, наслідуючи його в гэтым, просячи його об этом. Мы не можем збавиться без ласки Ісуса, без Його керівництва, без ахови нашої душі, Його любов'ю, Його силою. Цей образ припоминайте собі. І навіть коли ти упадеш, коли ти зранишся, як та овечка, помни, що може не будеш мати сили йти, помни, що Ісус прийде, возьме тебе на плечі і понесе. Понесе, тільки кличе Ісуса. Помни, що ти Його овечка, а Він твій єдиний пастир. Амінь.